Глядзіце, вочкі гараць, ножкі адразу кідаюцца ў пляс. Дзякуй вам, нашы маленькія танцоры, за тое, што вы падарылі нам такую іскрыстую радасць. Нізкі паклон усім прыхільнікам танцавальнай культуры. А танцавальная культура Гродзенскага Панямоння мае глыбокія карані і доўгі гістарычны шлях, на працягу якога яна не страціла сваёй адметнасці. Для ўрачыстага адкрыцця абласнога фестывалю свята танцаў «Танцуем па-даўнейшаму» мы запрашаем на сцэну начальніка аддзела культуры Лідскага райвыканкама Наталлю Міхайлаўну Вайцюкевіч. І запрашаем на сцэну намесніка дырэктара Гродзенскага абласнога метадычнага цэнтра народнай творчасці Наталлю Іосіпаўну Рамановіч. Добры дзень, паважаныя госці, дарагія музейнікі і аматары народнай творчасці. Шчыра вітаем вас сёння на нашай гасціннай лідскай зямлі. Паглядзіце, якое сёння надвор'е сонечнае. І гэта не толькі з-за таго, што гэта надвор'е, а гэта з-за вашых усмешак і такіх прыгожых, цудоўных сукенак. Калісьці нашы бабулі і дзядулі казалі, што хто ў танцы не вядзе, той у жыцці не паспявае. Поэтому вы сёння малайцы. Вельмі рады, што сёння мы сустракаем нашых сяброў на фестывалі «Танцуем па-даўнейшаму». Мы сёння разам з вамі дакажам, што беларуская полька, кадрыля, лявоніха жывуць і будуць жыць, бо гэта наша сіла, гэта нашы карані. Давайце сёння ўсе разам пакажам, як святкуе беларуская душа. Няхай льецца музыка, а ногі самі ў скок ідуць. Усім удзельнікам сёння жадаю лёгкіх крокаў і натхнення, а ўсім гледачам эмоцый, яркіх эмоцый. Таму са святам, у добры час! Паважаныя сябры, паважаныя калегі, паважаныя удзельнікі нашага фестывалю свята, ад імя Гродзенскага абласнога выканаўчага камітэта управлення культуры, ад імя адміністрацыі Гродзенскага абласнога выканаўчага камітэта і абласнога метадычнага цэнтра народнай творчасці, дазвольце павіншаваць усіх нас з гэтым святам. Ведаеце, мне ўпершыню не хочацца нічога казаць, таму што мае эмоцыі, яны перапаўняюць. Вы ўсе ведаеце мае адносіны, да традыцыйнага танца, да побытавых танцаў. І калі мы, аналізуючы вашы заяўкі, убачылі 100 заявак, вы разумееце, як мы ўсе ў абласным метадычным цэнтры не проста хлопалі ў далоні, мы проста плясалі тую ж самую польку. Таму дзякуй за тое, што нашых танцораў становіцца з кожным годам усё болей. Ведаеце, я толькі адно вам хачу сказаць. Калі б нашыя бабулі, дзядулі, прабабулі і прадзядулі былі жывыя, яны б вам нізка, дзеці, пакланіліся ў пояс за то, што вы робіце на сённяшні дзень. Таму дзякуй вялікі вам, паважаныя танцоры, ваш выхад. І не глядзіце на наш судзейскі гэты вот вялікі стол. Вы павінны сёння усміхацца і атрымоўваць задавальненне ад таго, што вы робіце, ад таго, як вы танцуеце. Вы павінны гэтым жыць так, як жылі нашыя продкі. У добры шлях! Фестываль побытавых танцаў «Танцуем па-даўнейшаму». Вялікі дзякуй, Наталля Іосіпаўна, Наталля Міхайлаўна. А мы пачынаем наша свята. Яно праходзіць ужо. Калі ласка, нашы памочнікі павінны правесці нашых удзельнікаў, каб яны маглі падрыхтавацца зараз да конкурснай праграмы. Рыхтуйцеся, мы вас чакаем з нецярплівасцю. патрэба шчырасці і зноў адчуць радасць ад таго, што мы аддаём даніну павагі нашым бацькам, дзядулям і бабулям, нашым далёкім продкам, стваральнікам нашых прыгожых танцаў. Заўсёды на свяце ўзнікае такое пытанне. О, Мікалай, як ты думаеш, што ж дапамагала нашым продкам ствараць такія цудоўныя танцы, якія захаваліся да нашых дзён? Я лічу, што дапамагала ім гэта вясёлы нораў, шчырасць, непаўторны гумар і, канешне, яскравы талент. Зразумела, немагчыма проста так навучыцца танцаваць беларускія танцы. Трэба жыць Беларуссю, трэба жыць нашай культурай, насіць гэту цудоўную вопратку і любіць нашу музыку. Як хораша і правільна ты сказала, Тамара. Я думаю, што сёння усе прысутныя з вялікім задавальненнем адчуюць асалоду і замілаванне ад танцаў на нашым фестывалі і яго удзельнікаў, канешне. А яшчэ з радасцю, задавальненнем хачу звярнуць вашу увагу на то, што сёння ў нас працуе выстава «Кірмаш», на якой вы зможаце набыць для сябе сувеніры, а можа, падарункі для сваіх родных, блізкіх, сяброў, гэтак далей. Таму, калі ласка, наведайце выставу «Кірмаш» майстроў раённых дамоў і цэнтраў рамёстваў. Таксама запрашаем на інтэрактыўную пляцоўку з фальклорнымі гульнямі і забавамі. Ужо зусім хутка мы успомнім побытавыя танцы розных частак Гродзеншчыны, пачуем неверагодна меладычныя спевы ад лепшых фальклорных калектываў, гучна тупнем на майстар-класе побытавых танцаў і флешмобе «Танцуем разам», які правядзе сёння для нас заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, народны фальклорны гурт «Жывіца». А вызначыць лепшых танцораў у конкурсе беларускіх народных побытавых парных танцаў будзе наша кампетэнтнае журы. Калі ласка, вітаем. Алена Васильевна Гуминская, вядучы спецыяліст аддзела інфармацыйна-аналітычнага забеспячэння дадатковай адукацыі дарослых Інстытута павышэння кваліфікацыі і падрыхтоўкі кадраў установы адукацыі Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў, старшыня журы. Надзея Уладзіміраўна Касцяневіч, педагог дадатковай адукацыі, кіраўнік фальклорнага калектыву «Менавіца» дзяржаўнай установы адукацыі, Цэнтр дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі «Ветразь», горад Мінск, сустаршыня журы. Наталля Іосіпаўна Рамановіч, намеснік дырэктара Гродзенскага абласнога метадычнага цэнтра народнай творчасці. Марына Аляксееўна Вестагор, кіраўнік заслужанага аматарскага калектыва Рэспублікі Беларусь, народнага ансамбля песні і танца «Талака», філіяла «Лідскія электрычныя сеткі» рэспубліканскага унітарнага прадпрыемства «Гроднаэнерга». Юлія Аляксандраўна Шахрай, кіраўнік народнага фальклорнага калектыву «Спадчына» дзяржаўнай установы Карэліцкі раённы цэнтр культуры і народнай творчасці. Апладысменты шаноўнаму журы. Жадаем вам, паважаныя, плённай працы ў вызначэнні лепшых сярод лепшых. А мы з задавальненнем нагадваем вам парадак правядзення нашага конкурсу беларускіх народных побытавых парных танцаў, які праводзіцца ў чатырох узроставых катэгорыях. Катэгорыя першая 7-10 год, наступная катэгорыя 11-17 год, наступная катэгорыя 18-50 год і мая, як заўжды, любімая катэгорыя 51 год і бясконца вышэй. Мы будзем запрашаць пары на сцэну, а таксама аб'яўляць, якія танцы будуць выконваць кожная ўзроставая катэгорыя. Дарэчы, сёння нам дапамагаюць у танцах лепшыя музыкі Лідскага раёну. Вітайце, калі ласка. Слава, вітаем. Баян Андрэй Колышка, кіраўнік народнага ансамбля народнай музыкі «Гуцкі гармонік», філіяла Гуцкі цэнтр творчасці і вольнага часу. Акардэаніст Юрый Шмараў, кіраўнік народнага ансамбля. побытавых інструментаў «Каханачка», філіяла Мажэйкаўскі клуб бібліятэка. Сяргей Кудзін, культарганізатар філіяла Дзядзянскі дом культуры. Барабан Дзмітрый Сакалоў, гукарэжысёр філіяла Першамайскі дом культуры. Наша скрыпачка Аліцыя Казак, акампаніятар народнага фальклорнага гурта «Талер», аддзела рамёстваў і традыцыйнай культуры. Цымбалы Марыя Дукі, дырэктар дзяржаўнай установы адукацыі Першамайская дзіцячая музычная школа мастацтва. Яшчэ раз, калі ласка, прывітайце нашых музыкаў, ім сёння, ох, цяжка будзе. Шмат працы іх чакае. А мы пачынаем конкурсную праграму. Першых удзельнікаў конкурсу я з вялікай павагай заўжды называю майстрамі або мэтрамі, бо менавіта яны пакажуць нам зараз сапраўдны клас. Запрашаем пары самай шаноўнай узроставай катэгорыі ад 51 года і вышэй. Пара нумар 83. Станіслаў Кіянка, Валянціна Тарашкевіч, горад Ліда. Пара нумар 85. Мар'яна Рохач і Алена Махнач, Смаргонскі раён. Сустракайце пара нумар 86. Анатоль Антонаў, Святлана Антонава, Павелецкі раён. Сустракайце пару нумар 88. Леанід Аскірка і Ганна Барысава, Навагрудскі раён. Вітаем пара нумар 89. Часлаў Апановіч, Марына Хаціноўская, Ваўкавыскі раён. Калі ласка, пары падрыхтаваліся. Адно пажаданне для вас, паважаныя танцоры, па магчымасці рухацца па крузе, па колу, каб паважанае журы вас добра бачыла і ўсе гледачы нашы. І калі вы гатовы, то мы пачынаем з танца «Лысы». Музыкі, зайграйце вальсок. Калі ласка, пакажыце нам танец кракая. Танец полька мясцовая. Дзякую вам, даражэнькія. Было вельмі прыемна за вамі назіраць. Многія нашы таксама прасіліся ў пляс, але работа ёсць работа. Запрашаем вас пачышчыку, а на сцэну нашых запрашаем катэгорыі 51+. Пара нумар 91. Уладзімір Ляховіч, Ганна Уласік. Астравецкі раён. Пара нумар 92. Іосіф Дмухоўскі і Ірына Ягорава, Свіслацкі раён. Пара нумар 93. Віктар Рабушка, Ірына Рабушка, Дзятлаўскі раён. Пара нумар 94. Віталь Дудзінскі і Кацярына Дудзінская, Смаргонскі раён. Пара нумар 96. Кірыл Дубкоў і Таццяна Дубкова. Пара нумар 97. Леанід Гарэлік і Ірына Пракудзіна, горад Ліда. Даражэнькія, ой, а што ж тут нарабілася? Калі ласка, музыкі і танец. Пачакайце, калі ласка, паважаныя даражэнькія. Нас нішто тут не стрымлівае. І можна спусціцца на прыступку ніжэй, і танцаваць, каб вам было вальней, і прыгажэй, і каб вас І не бліжэй да журы, каб вас бачылі, як вы хораша танчыце. Асабліва паночкі, которые с бородами. Я ведаю, што журы паважаныя любіць надта паноў з бародамі. Калі ласка, калі музыканцікі гатовы, то Танец лысы, калі ласка. А зараз танец каханачка. Дзякуем. Калі ласка, музыкі, заграйце нам вальсок. Наступны танец кракавяк. Танец «Полька мясцовая». Дзякуй нашым мэтрам. Сапраўды, нідзе няма ні такіх танцаў, ні такіх танцораў, як у нас. Дзякуй вам вялікі, даражэнькі, успамінаецца Яшка артылерыст, который казаў, а зараз можна аправіцца і вады папіць. А зараз увага! Гродзенскія кадрылі — наша спадчына, годная ганаровага статусу. На паседжанні Беларускай рэспубліканскай навукова-метадычнай рады па пытаннях гісторыка-культурнай спадчыны 26 сакавіка была разгледжана прапанова аб наданні статусу гісторыка-культурнай каштоўнасці элементу нематэрыяльнай гісторыка-культурнай спадчыны традыцыі выканання народнага танца кадрыля у Гродзенскай вобласці, які аб'яднаў некалькі танцаў: Валовіцкую кадрылю Ашмянскага раёна, Грабаўскую кадрылю Зэльвенскага раёна, Тудараўскую кадрылю Карэліцкага раёна і Масцічынскую Навагрудскага раёна. Комплексная прапанова была аднагалосна адобрана членамі рады. І сёння мы з вами маем магчымасць убачыць кадрылі, якія ўнесены ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей нашай краіны. На тэрыторыі Шчучынскага раёна вялікую папулярнасць атрымаў танец «Зэмбраўская кадрыля», які быў адноўлены ў 1972 годзе мясцовымі жыхарамі аграгарадка Дэмбрава і ўяўляе сабой узор культурнай самабытнасці дадзенага раёну. Сустракайце узорны фальклорны калектыў «Скарбоначка» аддзела культуры і дасуга Дэмбраўскі сельскі дом фальклору дзяржаўнай установы культуры Шчучынскі раённы цэнтр культуры і народнай творчасці. «Дэмбраўская кадрыля». Пакуль яны танцавалі: «Не сама я веду, мяне хлопцы вядуць». Ну і гэтак далей. Але ж тут не да спеву, трэба працягваць. Працягваем мы наш конкурс і запрашаем на сцэну пары наступнай узроставай катэгорыі. Катэгорыя Б, 18-50 гадоў. Сустракаем, пара нумар 64. Міхаіл Шчучка, Дыяна Бенедзісюк. Ашмянскі раён. Пара нумар 65. Ірына Конан і Дзяніс Балабуеў, Гродзенскі раён. Пара нумар 66. Станіслаў Шылюк і Таццяна Язерская. Ваўкавыскі раён. Вітаем усіх Пара удзельнікаў. Нумар 67. Аляксандр Чарапанаў і Ганна Андрэева, Карэліцкі раён. Пара нумар 68. Павел Пашкевіч, Алена Давыдзенкава, Смаргонскі раён. Прабачце, калі ласка, калі мы памыліліся ў націсках якіх-небудзь. Мы самі не тутэйшыя, ведаеце. Пара нумар 69. Арцём Казлоўскі і Лейла Ошчын, Гродзенскі раён. Ну што ж, калі пары гатовы, музыканцікі гатовы, то мы пачынаем з полькі мясцовай. Запрашэнне! Танец «Каханачка». Дзякуем. Калі ласка, музыкі, танец «Кракаля». Наступны танец па-дыскан. А зараз, даражэнькія, пакажыце, як у вас танцуюць лысака. Дзякую. А зараз танец для Воніха. Дзякую вялікі вам, даражэнькія, крышачку можаце адпачыць. Дзякую. Паважанае журы, у вас у пратаколе правільна напісана ацэнкі пад нумарам 68. Вот на нашым. Ну, калі ласка, заўважце. Ну, а мы працягваем нашы конкурсныя выступленні. Запрашаем удзельнікаў гэтай жа у нас узроставай Не, катэгорыі. пара ёсць, але пад другія прозвішчы. Так, удзельнікаў гэтай жа ўзроставай катэгорыі 18-50 год. Пара нумар 70. Мікіта Нікалута, Валерыя Місько. Бераставіцкі раён. Пара нумар 71 Яўген Раманчык і Яна Ляўданская. Зэльвенскі раён. Пара нумар 72 Сямён Шах і Наталля Адамцевіч. Пара нумар 73 Павел Пашкевіч і Ганна Горская, Смаргонскі раён. Пара нумар 74 Анатоль Пякша і Валерыя Ладова, Іўеўскі раён. Пара нумар 75 Святлана Тур і Людміла Сукач, Гродзенскі раён. Пара нумар 76 Анатоль Рудзевіч, Надзея Чайкоўская, Лідскі раён. Мы таксама звяртаем вашу ўвагу, паважаныя танцоры, займайце свабоднае месца бліжэй да журы. Журы, паважаныя, убачыць не толькі вашы ножкі, але вашы твары, як вы танцуеце ў пары разам. І калі вы гатовы, і музыканцікі гатовы, то мы працягваем «Полька мясцовая». Дзякуем. Калі ласка, музыкі, танец «Кракавяк». Зараз яшчэ адзін далікатны прыгожы танец. «Каханачка». Грае дзеўка ў сенях. Наступны танец па-іспанску. Музыканцікі, калі ласка, зайграйце нам Лысага. Дзякую. А зараз танец для Боніха. вам таксама пайсці адпачыць і паглядзець, як будуць выступаць наступныя нашы танцоры. Сёння нават надвор'е спрыяе нашаму святу. Гэта так цудоўна, столькі у нас сёння пар. Намного больш, чым усе тыя 8 гадоў. На пляцоўку запрашаецца пара нумар 77. Максім Кудзін, Алена Лісоўская, Каліновскі раён. Запрашаем пару нумар 78 Руслан Маські, Вікторыя Савасцюк, Лідскі раён. Пара нумар 79. Дзяніс Пералайка, Вікторыя Радзецкая, Навагрудскі раён. Пара нумар 81 Злата Ярашэвіч і Яўген Марныш, Гродзенскі раён. Пара нумар 82. Аляксей Урублеўскі і Алена Рузне, Ваўкавыскі раён. Калі пары гатовы, музыканцікі таксама нашы заўжды гатовы. Пачынаем з полькі мясцовай. Дзякуем. Калі ласка, танец «Ракавяк». Дзякую. А зараз стане «Дзеўка ў снезе». І зноў танец падыспань. Танец лысы. Дзякую. А зараз танец Лявоніха. Ліха! Пачынаем конкурсную праграму для наступнай узроставай катэгорыі Б ад 11 да 17 гадоў. Пара нумар 26. Глеб Юраец, Валерия Наумовец. Воронежский район. Пара нумар 27. Александр Петросюк и Анастасия Куцаба, Гродненский район. Пара нумар 31. Максим Рудис и Галия Усель, Ивельский район. Пара нумар 32. Виктория Андруконис и Тимур Линга, Вороновский район. Пара нумар 33. Ярослав Смолей, Анастасия Курней, Иерусалимский район. Пара нумар 6. Матвей Дикевич и Виктория Бразовская, Лидский район. Пара номер 29. Александр Суховский и Ксения Шагеева, Щучинский район. Пара нумар 61. Мария Черноус и Вадим Соболевский, Вороновский район. И пара номер 62. Никита Сорока и Полина Сорока, Волковысский район. Даражэнькі, займаем усю пляцоўку, каб нас было бачна. І бліжэй да журы, каб вас было бачна лепей. Так, і каб вам было зручней, вольней сябе паказаць, на людзей паглядзець, можа, хто прыгледзіцца. Ну што, пары гатовы? Танчым танец "Нарэшчанка". Грачанікі. Зараз музыканты, калі ласка, Кракавяк. Дзякуй вялікі. Ну і апошні танец для нашых танцораў. Какетка. Дзякуй нашым танцорам. А мы працягваем нашу конкурсную праграму. У гэтай жа катэгорыі узроставая 12-17 гадоў. Пара нумар 38. Арсений Гринцевич и Елизавета Маковская. Ивлевский район. Нешта не чуваць паважаны апладысментаў. Ну, разамлелі вы на століку. Пара нумар 38. Пара нумар 39. Лиана Стецкая, Максим Латушко, Вороновский район. Пара нумар 40. Ирина Москаль и Арина Родинская. Московский район. Пара нумар 41. Ангелина Цыронок, Григорий Толчков, Вороновский район. Пара нумар 42, Максім Копынеў і Ксенія Варабей, Зэльвенскі раён. Пара нумар 9, Даниил Забродский и Ева Тихович, Минский район. Пара нумар 45, Данила Краўцоў і Ксенія Равевіч, Смаргонскі раён. Пара нумар 98, Ксения Дайнека и Владислав Павлицкий, Дятловский район. Пара нумар 28, Руслан Краўцоў і Ганна Трайковіч, Смаргонскі раён. Так, паважаныя ўдзельнікі нашага конкурсу, таксама размяркоўваліся хораша па пляцоўцы, каб вам было зручна, вольна танцаваць і каб паважанае журы магло кожнага разгледзець. І калі вы гатовы, музыканцікі нашы яшчэ жывыя. А што вы думалі, на сцэне так проста грошы плацілі такія музыкантам? То мы пачынаем з танца «Нарэчанька». Калі ласка. Калі ласка, полька «Бабачка». Грачанікі. Музыканцікі, калі ласка, кракавяк. Танец «Кокетка». Паклон вашым танцорам. Можаце адпачываць. А мы будзем запрашаць на нашу канцэрту прадстаўнікоў наступнай гэтай жа катэгорыі працягнем. У гэтай катэгорыі у нас вот раз вельмі прыемна шмат удзельнікаў. І мы працягнем катэгорыю 11-17 гадоў. І на канцпляцоўку запрашаецца пара нумар 44: Ілля Аскірка, Эліна Кадыргулава, Маскоўскі раён. Пара нумар 46: Ягор Чартовіч і Таццяна Садоўская, Смаргонскі раён. Пара нумар 47: Раман Якусевіч, Дар'я Раўко, Гродзенскі раён. Пара нумар 48: Данііл Ламакоў і Аліса Зайко, Навагрудскі раён. Пара нумар 50: Дзмітрый Гулеўскі і Вольга Федорцова, Лідскі раён. Пара нумар 52: Дар'я Міцюн і Арсеній Раманоўскі, Воранаўскі раён. Пара нумар Нумар 53 Дзяніс Міцюн і Эмілія Валасевіч, Воранаўскі раён. І пара нумар 51 Іван Бакун і Валерыя Прохар, Ваўкавыскі раён. Пары гатовы. Танчым танец «Нарэчанька». Калі ласка. Музыкі, калі ласка, Краковяк. Ну і апошні для вас, даражэнькія, сёння конкурсны танец «Кокетка». Дзякую вам, даражэнькія, якія вы цудоўныя, прыгожыя, маладыя, такія таленавітыя. І музыканцікам дзякую. А мы працягваем і запрашаем на сцэну прадстаўнікоў гэтай жа ўзроставай катэгорыі пары нумар 49 Яўген Седлецкі, Дыяна Седлецкая, Слонімскі раён. Пара нумар 54 Іван Чэкан і Марыя Чэкан, Слонімскі раён. Пара нумар 55 Карына Квятко і Каралькова Сафія, Гродзенскі раён. Пара нумар 56 Паліна Цыдзік і Яўгеній Вайткун, Воранаўскі раён. Пара нумар 57 Ксенія Нарэйка і Мікіта Івашкевіч, Воранаўскі раён. Пара нумар 58 Яўген Малей і Кацярына Бодак, Шчучынскі раён. Пара нумар 59 Давід Кудаш, Аліса Бычкоўская, Лідскі раён. Пара нумар 60 Расціслаў Чамараў і Ангеліна Дудзінская, Смаргонскі раён. І пара нумар 43 Дар'я Русялевіч і Надзея Парташ, Лідскі раён. Апладысменты. Пары гатовы, музыкі гатовы, калі ласка, Нарэчанка. Бабачка. Ну а зараз Лявоніха. Калі ласка, танец Грачанікі. Музыканты Крокодил. Ну і апошні танец для нашых танцораў «Кокетка». Элегантненько. О, калі пазайздросціш, што табе не 17. Я не критиковала, и мама говорила: «О, девка, семнадцатка, Дима ей 17». Гісторыка-культурная каштоўнасць Рэспублікі Беларусь, мясцовы танцавальны стыль корчынская кадрыля, жамчужына народнай танцавальнай культуры Гродзенскага Панямоння. На Мастоўшчыне корчынская кадрыля выконваецца удзельнікамі фальклорнага гурта «Крынічка» сельскага клуба «Азёркі» дзяржаўнай установы «Мастоўскі раённы цэнтр культуры». Сустракайце, калі ласка. Корчинская кадрыля. Ён невядома, чаму высокі, але я вижу, што нас яшчэ чакаюць. Ну што, кліент, звярні увагу. Хто да нас прыйшоў? Якія прыгожыя, маладыя. Так, это бывает, я хочу, каб мне было 17 гадоў, 15. Ну, мы разберіся, калі ласка. Хто? Добрый день! Мы ваша молодая смена. Кто же, как не мы, будет передавать, сберегать наши национальные традиции? Не подносит тое, наши бабулі і дзядулі да нас данеслі. Вядома ж мы хоть и малые, але пробивные. Будем сеять, будем жать, будем веселиться, будем танцы танцевать, как у финал пробиться. Прадстаўляем вам наступных удзельнікаў конкурсу самай малодшай узроставай катэгорыі А 7-10 гадоў. Пара номер 18. Дмитрий Кушнер, София Куцевич, Новогрудский район. Пара номер 19. Роман Шпакевич, Надея Башко, Новогрудский район. Пара номер 20. Иван Шепелов, Василиса Пискунова, Дятловский район. Пара номер 21. Артем Мазыр, Полина Васько, Зельвинский район. Пара номер 22. Герман Поздняк, Ева Грубусь, Лидский район. Пара номер 23. Малайцы! Усё у вас добра атрымоўваецца. Смялей крышачку. Зараз наступны танец. Нарэчанка. Дзякую. А зараз танец Мальвіна. Музыкі, калі ласка, танец Яблычка. І вядома, наш конкурс не можа абысціся без лявонічкі. Дзякуй! Вельмі прыгожа танчылі. Так, сапраўды. Вы сапраўдныя маленькія зорачкі. Вы прынеслі нам асалоду, задавальненне. Все рады вас вітаць на сцэне. Асабліва некаторых жоўжыкаў. Я проста забрала з сабой. Апладысменты удзельніцы першай. Дзякуй вялікі, вялікі, можаце адпачыць. Мы будзем запрашаць наступных нашых танцораў. Калі ласка, праходзьце. Але гэта не ўсе самыя маленькія удзельнікі конкурсу. Запрашаем выйсці на пляцоўку. Наступная танцевальная пара узроставай катэгорыі 7-10 год. Пара нумар 11. Максім Літвінскі, Таццяна Лашкоўская. Дзятлаўскі раён. Пара нумар 12. Міла Чарадзейнік, Дзмітрый Боланць, Воранаўскі раён. Пара нумар 13. Аляксей Трайковіч, Елізавета Афанасьева. Смаргонскі раён. Пара нумар 14. Аляксандр Драгун, Лізавета Курачка, Шчучынскі раён. Пара нумар 16. Яўген Чаброўскі, Марта Шамрэй, Лідскі раён. Пара нумар 17. Мацей Качалка, Паліна Сінкевіч, Лідскі раён. Пара нумар 36. Сафія Раўко, Сафія Гуд, Гродзенскі раён. Так, даражэнькія, таксама займаем хораша ўсю пляцоўку, каб вас было бачна. Прайдзіце туды, прама прайдзіце, калі ласка. 13-я пара хораша стаіць. Туды так, 17-я пара хораша, каб усіх было бачна. Каб вы пасля не пакрыўдзіліся, што вас не заўважылі. Вось так цудоўна. Можна рухацца па крузе, каб было відаць усе пары. Ну што, пары гатовы, музыканты гатовы. Полька карэла-фінская. Дзякуй вялікі. А зараз танцуем Мальвіну. Малайцы! Музыкантики, танец «Яблочко». Дзякуем усім музыкантам і танцорам. А зараз танец Лявоніха. Аплодисменты, поклон. Дякую, наші. Можете починати. Ну что, як вам наши удельники? Спрытные, талановитые. На самой справе скрытные, талановитые, молоденькие, все их напереди. Бачу просто по некоторых хлопчиках и девчинках, что это будут такие зайздросные танцоры. Ой-ой-ой. Треба буде пасля на память сфотографироваться с некоторыми. Ну что, протягиваем? Валерыя Бургун, Навагрудскі раён. Пара нумар 5. Даниил Савицкий, Ганна Кунец, Шчучинский район. Пара нумар 25. Ягор Дызік, Ксенія Лашкоўская, Дзятлаўскі раён. Пара нумар 7. Михаил Арабинович, Стефания Сенькив, Лидский район. Пара нумар 8. Ясения Милка, Матвей Страчинский, Воронаўскі раён. Пара нумар 35. Богдан Чартович, Алина Робыч, Сморгонский район. І вас, даражэнькія, таксама просім, калі ласка, займайце пляцоўку усю. Вот там у нас вольна, паглядзіце, колькі месца. Каб хораша было бачна ўсіх і танцаваць, каб было зручней. Можа, вы парачку, калі ласка, ось сюды прыйдзеце, 25 пара. І другая у нас. Сядзіце добра, каб усім было месца вольна танцаваць. Ну што ж, калі ўсе сталі і мы гатовы, музыканцікі гатовы, танцуем польку каралафінскую. Цудоўна! Наступны танец называецца «Нарэчанька». А зараз танцуе Мальвіну. Thank Дзякуем. Калі ласка, музыкі, танец «Яўніха». А теперь мы вас попросим, как вы нам похлопали. Сапраўды, цудоўна, шыкоўныя танцы, шыкоўныя танцоры. Праўда, кожны знайшоў сабе прыклеіць якога-небудзь імправізанта. Давайце кожны свайму папляскаем у аладкі. У далоні не шкадуем. Яшчэ раз дзякуй, паважаныя танцоры, і вы можаце крышачку адпачыць, але недоўга, і можаце пакінуць сцэну. А цяпер, дарагія сябры, няхай межы паміж гледачамі і артыстамі сціраюцца. Мы запрашаем усіх, хто адчувае рытм у душы, прыняць удзел у танцавальным флэшмобе «Танцуем разам». Далучыцца да прыгожага танца, і няхай гэты танец стане сімвалам нашага адзінства, нашай дружбы і нашай любові да роднай культуры. І мы перадаём ініцыятыву заслужанаму аматарскаму калектыву Рэспублікі Беларусь, народнаму фальклорнаму гурту «Жывіца». Вялікі дзякуй. Будзеце іграць, што там нам уключаць? А, уключаць, усё понятно. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Конкурсная праграма прайшла. Запрашаем зараз усіх жадаючых разам з намі затанчыць. Калі ласка. Калі ёсць жадаючыя. Так, ёсць абавязкова. Хто хоча сам? Удзельнікі конкурсу, калі ласка. Мы нагадваем, гэта бясплатна. Гледачы, калі ласка, хто мае сілы яшчэ. Девочки, выходите. Что посели там на первом ряду? Выходзьце. Так, паважаныя Сейчас будет журы, не интересно. забудзьцеся запрасіць. Наталья Иосифовна, калі ласка, запрашаем. Ну чаго, мы здымем. Выходзьце. Усе жадаючыя, калі ласка, выходзьце, выходзьце, сябры, запрашаем усіх, затанчым усе разам. Наш традыцыйны танец, полька, Так, качан. усе танцуюць, наш фотааператар працуе. Пасля неабходнасці зробіць мантаж. Так, калі ласка. О, повалил народ светлицу. Хорошо вас собралось. Ну што ж, паважаныя сябры, дарагія госці, шаноўныя ўдзельнікі, затанчым з вамі танец, называецца «Полька, полька, качан», вядомы на тэрыторыі Міншчыны і таксама на тэрыторыі Гродзеншчыны. Чаму ён так называецца? Таму што будзеце заварочвацца вось так, як качан капусты. Галава капусты будзе вось з гэтай стараны, гэта наш будзе Жэнька. Ну і самы прыгожы кончык будзе наша Святланка. Ваша задача. Кончык. На вось номер 83 вы ўжо выбываеце. Дарэчы, шаноўнае спадарства, ваша задача будзе паўтараць за нашым Жэнькай. Ён вам усё раскажа. Музыкі, калі ласка, полька, качан, спрабуем. Усе па парах, калі ласка. Так, калі патрэбна, давайце спусцімся сюды, каб нам было лепей, лягчэй. Калі ласка. Можна камусьці тут застацца, хтосьці там, хтосьці тут. Сябры, трэба, каб усе разбіліся па парах. Усе. Значыцца, зараз мы з вамі затанчым яшчэ адну польку. Полька называецца «Полька злодзей». Злодзеем буду я. Вы ўсе танчыце па парах, а я танчу адзін. Калі музыка спыніцца, партнёр павінен памяняць сваю партнёрку. А я таксама павінен ухапіць сабе партнёрку. І той, хто застанецца адзін у нашым крузе, будзе злодзеем і будзе танцаваць польку злодзей адзін. Зразумела? Усім зразумела. Я злодзей, я танцую адзін, вы танцуеце па парах, калі музыка спыніцца, мяняемся партнёрамі, я хватаю, хто астаецца адзін, той злодзей. Хто астанецца ў канцы, той нічога не зрыве сёння. Прычым даже весь раён. Ну што, спрабуем, полька злодзей, калі ласка, танцуем у парах, паехалі! Хоп, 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 Меняемся! Оп! Кто остался один? О, милая моя, вам повезло. Вы цяпер злодзей. А як так атрымалася, я не разумею. А, ёсць злодзей. А, ну выходзьце. Што будзе? 83 вы злодзей. Я не знаю, что вы украли, но вы злодзей. Вы танцуеце адзін, танцуем парамі далей. Калі ласка. Меняем злодея! Святые образы! Я тут. А, злодзей! Ёсць! Жанчына, скуль вы скачаце, я не разумею. Мы апошнія заўжды ў гэтых, о, прыйшла, сабраны пайшла. Дык хто злодзей? Ну, я. Скачу, скачыце за мной. Полька, поехали! Хто злодзей, хто злодзей? Здравствуйте, віншуем. Полька злодзей, танчым далей. Женщина лишь в самом соку меня нашла. Хто злодзей? Віншуем злодзея. Танчым далей, будзь ласка. Меняемся! А, не, я тут. А, вы не милый тузов, тузов, ты за тузов, перетузов, да? Я отобрал. Танцуем далей, злодзей, калі ласка. Хоп, хоп, хоп! Меняемся! Хто злодзей? Хто злодзей? Наталья Усна, есть какая-то проблема, нет злодея. Вы не хотите поучаствовать? Сябры, пахлопайце з Босяю! Ну што, сябры, танчым, калі ласка, пастанцаваць. Немцы, закрываем! Ёсць, хто застаўся? Отойди туда с лодой. Выходь на центр сюды. Похлопайте самый маленький. Так. Ну что, еще раз запускаем только с лодой. Поехали. Хто з лодой? Іра! Хто застаўся з лодой? А, вы засталіся. Ну, чым? З гэтым пачотным званнем паедзеце сёння да хаты. Дзякую, вялікі сябры. Цудоўны флэшмоб. І хораша танцавалі, хораша прыгожыя ўсе танцоры, дзяўчаты і хлопцы на нашым фестывалі. А яшчэ ўсе сёння хораша ўбраныя. Так? Ага, нічога. Усмешкі на вуснах. І нават калі ўжо дыхалкі мне не хапае, ўсё роўна я скажу, што хораша было танцаваць. Аж сэрца цяпер трасецца, і зайздросць. Вялікі дзякуй фальклорнаму гурту «Жывіца» і ўсім, хто прымаў удзел у танцавальным флэшмобе «Танцуем разам». Адчуў дачыненне да агульнай справы, і ў нас атрымаўся такі масавы і прыгожы танец. І асобная, зразумела, падзяка ўсім удзельнікам нашага конкурсу, таму што яны не проста танцавалі, стваралі настрой, атмасферу. Бачыце, вы прыехалі нават на дварэ. Паправілася ў дзве, якую нам падаравалі свята і настрой. А пакуль удзельнікі нашы пераводзяць дух і адпачываюць, наша шаноўнае журы пайшло ў Дом культуры для падвядзення вынікаў конкурсу беларускіх побытавых парных танцаў. У сучасным жыцці так цяжка знайсці хвілінку і дакрануцца да сваіх каранёў. А творчасць удзельнікаў сённяшняга фестывалю дае гэтую магчымасць. Вітайце на сцэне народны фальклорны танцавальны калектыў «Спадчына» дзяржаўнай установы Карэльскі раённы цэнтр культуры і народнай творчасці. Сустракаем апладысментамі нашых гасцей з Карэльшчыны. Калі ласка. Загорская, колено первое. Спадзяемся, што наша канцэртная праграма падорыць вам добры настрой, усмешкі і цёплыя эмоцыі. А зараз мы станцуем для вас яшчэ некалькі прыгожых танцаў. І пачнем мы з нашага самабытнага вясёлага танца «Дарэчаньку» з вёскі Дорогава. Сустракайце! Танец «Яблочко». Танец «Ойра». Лявониха Круговая. Танец базара. Дорогие сябры, Карелинская земля заўсёды была багатая на кадрылі. Уже не одно десятилетие мы бережливо захоўваем нашу спадчыну и передаем ее от поколения до поколения, от вытокаў до сучаснасці. И сегодня гэтая традиция жыве. Для вас Ляпковская кадрыль. Сустракайце бурными аплодисментами. Thank you. Здаецца, калі гэта яны толькі пачалі танцаваць, паўгадзіны ўжо скончылася, але наша сцэна не будзе пуставаць. І зараз я запрашаю на сцэну наступных нашых гасцей. Заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, народны фальклорны гурт «Жывіца» Квасоўскага цэнтра культуры і развіцця народнай творчасці, філіяла дзяржаўнай установы культуры, Гродзенскі раённы культурна-інфармацыйны цэнтр. Давайце сустрэнем іх апладысментамі. Мы уже на сцене не хотите только сказать. Калі ласка. Нашай зямлі, дзе як музыка льецца, нашых рэк і лясоў перазвон, мы вітаем, сябры, вас ад шчырага сэрца. Нізкі наш і сардэчны паклон. Заспяваем яшчэ адну песню, якая вельмі прыгожая, гэта пра маіх сябровак з Бераставіцы і Зельвы. Называецца «А коровы мыкали и ревли быки, а ты ўсё церлася аб мае бакі». Калі ласка. Милая Аленка, я ж цябе кахаў, я к цябе ў госці тры разы вітаў. А каровы мыкалі, ревли быкі, а ты ўсё церлася аб мае бакі. А каровы мыкалі, ревли быкі, а ты ўсё церлася аб мае бакі. Я ж табе казала, ты не лезь сюды, бо не пажэніцеся, як мае гады. А каровы мыкалі, ревли быкі, а ты ўсё церлася аб мае бакі. А каровы мыкалі, ревли быкі, а ты ўсё церлася аб мае бакі. Люба не сядзелі там трэцім канём, людзі ўжо пачалі выганяць кароў. А каровы мыкалі, ревли быкі, а ты ўсё церлася аб мае бакі. А каровы мыкалі, ревли быкі, а ты ўсё церлася аб мае бакі. А цябе я выганяю, каб не прыставаў, халяву канфеткі мне ўсе парваў. А каровы мыкалі, ревли быкі, а ты ўсё церлася аб мае бакі. А каровы мыкалі, ревли быкі, а ты ўсё церлася аб мае бакі. А цябе я жонкаю, ты са мной жывеш. Ай, да добры пьяницы, ты не зовешь! А каровы мыкалі, ревли быкі, а ты ўсё церлася аб мае бакі. А каровы мыкалі, ревли быкі, а ты ўсё церлася аб мае бакі. А каровы мыкалі, ревли быкі, а ты ўсё церлася аб мае бакі. А каровы мыкалі, ревли быкі, а ты ўсё церлася аб мае бакі. Подтанцовка супер. Ладно. Обворожительно и привлекательно. Хорошо. Ну што ж, пакуль крышачку пакрывалі, зараз пераходзім да танцаў. Вы тут таксама танчыце. Лёгонько. Солнце. Будем танчыць з табой. Можа, хто не ведае, можа, у вас танцуюць гэтыя танцы іначай. Спачатку мы будзем паказваць, потым запрашаць вас, будзем танчыць таксама разам з вамі. О, моя женщина в черном теле, я буду запишите с ней танцевать. Это по-любому. Першы танец карапет, калі ласка, пары, паказваем карапет, потым запрашаем усіх жадаючых, танчым разам. Калі ласка. Дзякуй вялікі. Калі ласка, запрашаем, хто хоча навучыцца. Лёля хоча навучыцца першая. Нет! Что? Кучерава тоже пойдет. Кучеровая вторая пойдет. Лёля. Ладно. Сябры, бесплатно, калі ласка, запрашаем, хто хоча, выходзьце. Конечно, запрашаем, калі ласка. Вы можаце нават па цэнтру сесці. Ну, не то, что свое показывать, за вами учиться надо. Не позоримся. Ну што, сябры, пахлопайце, калі ласка, мы будзем спрабаваць. Двое, поехали. Дзякуй вялікі. Ну, прошу подадут. Дальше время скакануло, так и было. Ты ваш следующий. Наступны танец называецца «Кацярынка». Танец таксама мы паказваем, потым запрашаем. Дальше все разам. Дзякуй вялікі. Ну што, хто хоча сам, калі ласка, запрашаем. Больше драться за землю, да? Сябры, выходзьце, бясплатна. Мы ж вам скоро поедем. Хто яшчэ? О, мужчины, молодцы, конечно, браво, надо похлопать вам. Сябры, спрабуем, калі ласка, поехали. Первая отчиталась, засчитана. Идем далее. А, еще не все. Наступны танец «Ночка». Таксама, калі ласка, мы паказваем, потым запрашаем. А тут самому вспомнить. І потым танчым разам. Калі ласка. Коротенечко. А, вас много вышло. Ну, давайте повторим еще раз. А? А нет, я так и понял. Хорошо, вы танцуйте, мы вас не трогаем. Можа, каму патрэбна дапамога? Нешта такое? Нікому. Танчым яшчэ раз. Калі ласка. Ну я тут, со мной. А вы со мной? Боже, ну все, отдыхай. Спрабуем, калі ласка. Закрыть. Поворот! В другую сторону! Пожалуйста! Ручки! Дзякуй вялікі. Малайцы. Я думаю, атрымалася, праўда? Ну, не, мы бегали, не знаю, где вы были, где вы бегали. Ну, уважаемые сябры, конечно, один танчик мы уже показали, але мы яго гатавалі для нашага выступу, таму, калі ласка, усіх жадаючых, хто быў, хто яшчэ хоча, вы ўжо разумееце, полька «Злодзей». Мы хочам паўтарыць. Калі ласка, выходзьце, усе па парах. Я, як заўжды, стану першым злодзеем. Усе жадаючыя. Толькі, калі ласка, абавязкова станавіцеся па парах, каб нам потым злодзея было лягчэй знайсці. Ну што, о, мой хороший, вы будете тут. Вы, калі ласка, тут становіцеся. Трошкі туды. 83 можно по центру. Халера добра. Так, ну что у нас, все по парах? Все готовы? Вот. Зеркало выходзь. Ёсць жаданне, а магчымасць. Калі ласка, запрашаем. Тады нам патрэбны злодзей будзе. Выходзьце. Хто будзе злодзеем? Давайце выберам злодзея. О, хто? Хто? Мужчына будзе злодзеем, калі ласка, запрашаем вас на цэнтр. О, сур'ёзны злодзей. Папрашу. Ну што, сябры, як заўжды, танчым польку, пакуль не скончыцца музыка. Музыка супынілася, мяняемся партнёрамі. І злодзей таксама шукае сабе пару. Хто застаецца, Леночка, без пары, той будзе злодзей. Прабуем, калі ласка, паехалі. Так, па парах, па парах, па парах, па парах. Ну не, ну ўжо куды. Так. Вам сёння шанцуе, разумееце? Быць злодзеем. Усе па парах. Усе па парах. Злодзей у нас, як заўжды, адзін і той жа. Калі ласка, сябры, полька. Меньше, меньше, меньше! Так, наконец. Мужчина, а вы будете злодзеем? А, вы специально захотели, конечно. Выбрать самого найлепшага. Сябры, калі ласка, танчым далей. Меняться! Віншуем! Хто злодзей? Нумар 46. Нумар 46. Слухайце, зноў злодзея няма. Куды злодзей уцёк? Ай, ты мой хороший. Здаеш стеклотару на цэнтр. Танцуеш адзін. Не обидно? Есть? Хто яшчэ? Есть, есть. Ой, Зельвинска. А нет. Так, хто ў нас астаўся? Есть? Калі ласка, запрашаем вас на цэнтр, прыгажунька. Вы сёння злодзей. Свистач! Свистач! Все, мы за свистача. Что там? Не-не, павінна быць адна пара і адзін застацца. Хто з вас? Ты злодзей, Іра. Смотри, я прошу, что показать. Хто злодзей? Злодзей ёсць? Ёсць, нумар 17. Ну ўсё, здымай шапку, табе накідаюць. А што ты да нас прыйшоў? Мы не накідаем. Танчыш адзін. А, ну хорошо, я уступаю. Я ж мужчине не пойду, алло. А, ну давай меняться. Кто злодзей? Кто один? І зноў уцёк. Это не конкретный у нас злодзей. Так, патрэбны хлопчык нам да гэтай дзяўчынкі. Ёсць хто-небудзь? Хто? Выходзь сюды, выходзь. Калі ласка. Молодец! Похлопайте, сябры! Танцы! Вы танчыце дваіх, я буду злодзей, апошні раз, хто застанецца злодзеем, тот проиграл. Тот идет в магазин. Правильно, Ира, надо идти до хаты. Хто злодзей? А, Жека, ты злодзей? Давайце апошні разок. А, яшчэ разок? Ну, раз вы злодзея знайшлі, то давайце апошні разок. Каб ён пабыў таксама злодзеем. Ну, давайце яшчэ раз. Злодзей, паехалі. Хоп! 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 Да никто ж у конце концов не злодзей. Злодзей нумар 92 ідзе ў магазін. Заказвайце марожку. Дзякую. Дзякую, вялікі сябры. Сапраўды цудоўна прайшло. І кожны змог пабыць злодзеем. І нічога за яму за гэта не будзе. Далёка не расходзімся, таму што наша свята працягваецца. Зразумела, што не можа наша свята абысціся без нашага талера. На сцэну запрашаем народны фальклорны гурт «Талер» аддзела рамёстваў і традыцыйнай культуры дзяржаўнай установы Мінскі раённы суд. Гэта было ўчора, а ўжо і новы фестываль. Мы распачнем сваю праграму, яна будзе крыху адрознівацца. І пачнем мы з весновых песень. У нашым выкананні прагучаць песні веснавыя, велікодныя, юраўскія, ну і проста каваля. Таму, калі ласка, усіх дзяўчынак, дзяўчат я запрашаю да сябе, давайце зробім карагод. Будзем вадзіць карагод. Таму што мы ўжо натанчыліся, ножкі свае размялі. Вось. І давайце пакажам цудоўны карагод. Таму што дзяўчаты вадзілі карагод. Так, еще нам девушки нужны, вот там две красавицы идут, давайте, давайте. Вот сюда, да, завертайте. Будем водить карагод. У нас вясна хоць і скончылася, але яшчэ няма цяпла. Таму, калі ласка. У нас только дзяўчаты танчаць. Нет! Гэта дзявочы карагод. Дзявочы. Для хлопцаў у нас будзе гульня. Да, гэта дзявочыя карагоды. Таму, калі ласка, зараз нам паставяць мікрафоны. Хто ўмее, хто смелы, хто будзе завадатарам, можа разарваць карагод. Хто будзе з вас тут, выберацеся самі, можаце разарваць, Танечка может разорвать. Калі карагод разрываецца, то вядзе змейкай, робіце варотак адным рэч. Мы спяваем, а вы карагодзіце. Добра? Да, дзякую вам вялікі. Хутка пачнем. Каб труби покрутилася, Дзякуй Богу, што вясна прыйшла. Дзякуй Богу, што вясна прыйшла. А зараз будзем мігуніцца. Еще не расходимся. Да. Будем. Не долица, луговая, ой, луговая. Что мне пахнешь, что мне пахнешь по всему лугу, ой, по всему лугу. Як мне пахнуть по всему лугу, ой, по всему лугу. Старые бабы просядели, ой, просядели. Молодухи, молодухи простояли, ой, простояли. Красные девки проскакали, ой, проскакали. Не дулица луговая, ой, луговая. Какие вы молодцы. Так, послушали две песни. Каравод, девчата, не расходимся. Праз дзве песні ў нас будзе грушка. Такі каравод абрад. Будзем з вамі выбіраць грушку і караводзіць. А зараз прагучыць велікодная песня. Накладався на єдинка, й дивина ж моя зеляно, там дівчина вільна ліла, дивина ж моя зеляно, вільна ліла, пісню ранила, дивина ж моя зеляно, Ішли хлопці, три риболовці, дивина ж моя зеляно, ах, ми риболовці, красные молодцы, дивина ж моя зеляно, ви закиньте шовком небо, дивина ж моя зеляно, де званиться золотий перстень, дивина ж моя зеляно, що ж ти нам, дівчина, Ой, доля моя, что комара шепчет, ой, доля моя, что комара шепчет, ой, мамка моя, как сметану крепче, ой, мамка моя, как сметану крепче. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, расценила, настояла, разговаривала, расценила, настояла, разговаривала. Ой, мамка моя, я гороху хочу, ой, мамка моя, я гороху хочу, чакай, долю моя, какай намолочу, чакай, долю моя, какай намолочу. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, расценила, настояла, разговаривала, расценила, настояла, разговаривала. Ой, послала меня мать за белую глину, ой, послала меня мать за белую глину, я ж ёй принесла малую дзяціну, я ж ёй принесла малую дзяціну. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, расценила, настояла, разговаривала, расценила, настояла, разговаривала. Гэта ж табе, мамка, да за твою муку, гэта ж табе, мамка, да за твою муку, колыхала мяне, колыши внучку, колыхала мяне, колыши внучку. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, расценила, настояла, разговаривала, расценила, настояла, разговаривала. Колыхала мяне, колыши внучку, колыхала мяне, колыши внучку, як яна вырасце, пацалую в ручку, як яна вырасце, пацалую в ручку. Выделывала, выговаривала, выделывала, выговаривала, расценила, настояла, разговаривала, расценила, настояла, разговаривала. Малайцы, ну, а зараз у нас будзе грушка. Дзяўчаткі, не расходзьцеся, калі ласка. Зараз мы спусцімся да вас уніз. Мікрафон, грушку. Зараз у нас ёсць вяночкі. Вяночкі у нас ёсць. Так, будзем выбіраць грушку. Давайце трохі сюды, там двинулись, у вас не зусім. Так. Зараз вам распавядуць, што мы будзем рабіць. Слухайце ўважна, складзіце. Дзяўчаткі, калі ласка, становіцеся ўсе ў круг. Гэта дзявочы такі абрад, посвящение, прысвячэнне подружки ў дзявочую суполку. Так, у нас ёсць два вяночкі, паглядзіце, такія прыгожыя вяночкі. Таму мы зараз выберам самых малодшых дзяўчынак, якія тут ёсць у нашым клубе. Так, хто тут у нас самыя маленькія, малодшыя па ўзросту? Вы, да? Ну, калі ласка. Нараджаем вас. Яшчэ адна дзяўчынка, да? Калі ласка. Вы бачыце, што вы тут самыя маленькія ў гэтым клубе, да? Самыя малодшыя, таму гэты абрад пасвячэння у сяброўкі адзначаўся так. Мы зараз будзем вадзіць карагод, возьмемся за ручкі, да, і будзем спяваць. То есть сімвал гэтай грушкі. Сімвал гэтага маленькага дрэўца, пасвячэнне у таго, што, да, дзяўчына падрастае, да, і яна можа ўваходзіць хто? У дзявочы калектыў. Таму, дзяўчаткі, вы, калі ласка, прысядзьце, мы яшчэ вас толькі садзім, апусціце ручкі, калі ласка, на зямлю. Да. Мы вас будзем садзіць зараз. Як маленькае дрэўца, да. Вы Ну же что ж, вместе посадите. мы посадили их разом, да. Ну что, как будут слова такие? А я молоденька, топ, топ, топ. А я молоденька, топ, топ и топ. Все разом вставаем, нам будет легче. Ну что, а вы слухайте грушки. Что мы будем вам казать? Ну что, пойдем потроху. А мы грушу посадили, а мы грушу посадили, а я молоденька, топ-топ и топ, а я молоденька, топ-топ-топ, а я молоденька, топ-топ и топ, а я молоденька, топ-топ-топ. А где прымаецца наша грушка? Прымаецца! Ну, да, правда. А ўжо груша прымаецца, а ўжо груша прымаецца, а я молоденька, топ-топ и топ, а я молоденька, топ-топ-топ, а я молоденька, топ-топ и топ, а я молоденька, топ-топ-топ. А где расце наша грушка? Расце! Ровно! А ўжо груша расце, расце, а ўжо груша расце, расце, а я молоденька, топ-топ и топ, а я молоденька, топ-топ-топ, а я молоденька, топ-топ и топ, а я молоденька, топ-топ-топ. А где цвіце наша груша? Цвіце! Добра! А ўжо груша цвіце, цвіце, а ўжо груша цвіце, цвіце, а я молоденька, топ-топ и топ, а я молоденька, топ-топ-топ, а я молоденька, топ-топ и топ, а я молоденька, топ-топ-топ. А ці спее наша грушка? Спее! Ой, спее, спее! А ўжо груша спее, спее, а ўжо груша спее, спее, а я молоденька, топ-топ и топ, а я молоденька, топ-топ-топ, а я молоденька, топ-топ и топ, а я молоденька, топ-топ-топ. А ці марадзіце нашу грушу? Быстро пойдем. А ўжо грушу пора трэсці, а ўжо грушу, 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 а я молоденька, топ-топ и топ, а я молоденька, топ-топ-топ, а я молоденька, топ-топ и топ, а я молоденька, топ-топ-топ. Трясем грушки, трясем! Прынялі, прынялі ўсе Молодцы. Дзяўчаты, не расходимся. Дзякуй вам вялікі. Нам трэба падзяліцца наполовину, зрабіць такія дзве калеечкі. Як росно, вот, две стороны. Залучайтесь. Вот сюда, половинку становимся, становитесь сюда. И напротив нас. Две линеечки, кажу, да. Вот две линейки становимся. Не вот насупраць нас. Мы будем с вами еще ближе. Мы будем с вами, становитесь. Хлопцы два патрэбныя! Хлопцы два, мужчины могут. Хлопцы, выходите! Вы нам, напэўна, ведаеце, такая гульня называецца «Чаўнок». Дык вось, нам павінна два хлопцы. Чатыры. Аднаго з гэтай стараны, другога з той. Дык вось, мы з вамі хросныя. Мы будзем гаварыць: чаўнок бяжыць, зямля дрыжыць, да? Шыя пашывае, далей прабягае. Ваша задача, чаўнакі, паспець прабегчы, трохі далей, пробежать вот так. Ну, калі мы вас ловим, то вы уже або выбываете, або до нас становитесь. Разгоняйтесь. Итак, взялись за ручку тут вот, да? Да. Да, так. Линии, да? Так. Три-четыре. Чалавек бяжыць, зямля дрыжыць. Поймали вы зямок. А себе прывенцы что? Хорошо. Вы далей, кстати, вы павінны глядзець, каб вы успели поспеть. Итак, Нам далей стаць? Да. Давайте на одну. Чалнок бяжыць, зямля дрыжыць, а потом наоборотимся. И зямля дрыжыць, ног дрыжыць, шыя пашывае, далей прабягае. Чалнок бяжыць, зямля дрыжыць, шыя пашывае, далей прабягае. Чалнок бяжыць, зямля дрыжыць. Поймали тебе. Давайте нам еще одного челнока. Давайте, Все, наступного. Давайте. Только У нас будем. еще есть. Так, мы его на себе забираем. Становись. 98. Ну что, только давайте быстро. И чалнок бяжыць, зямля дрыжыць, шыя пашывае, далей прабягае. Чалнок бяжыць, зямля дрыжыць, шыя пашывае, далей прабягае. Чалнок бяжыць, зямля дрыжыць, шыя пашывае, далей прабягае. Чалнок бяжыць, зямля дрыжыць, шыя, ну, где чалнок? Чалнок бяжыць, зямля дрыжыць, шыя пашывае, далей прабягае. Чалнок бяжыць, зямля дрыжыць, шыя пашывае, Поймали. Лавіць не трэба. Ну, еще один челнок у нас будет. Вот и хлопец стоит, давайте. Давай, калі ласка. Так еще одного с той стороны. Хотите хлопец Давайте. с кветкай. Вот с кветкай хлопец еще не гулял. Вытрясли грошы. Хлопцы, вы не уходите, будзе наступная гульня з вамі. Ну что, дзяўчаты, пачынаем. Вы подождите, мы пачынаем ткаць. Вы поймайте момент. Поймайте. И чалнок бяжыць, зямля дрыжыць. Шыя пашывае. Далей, прабягае. Так, еще раз станьте. Шырэй давайте станем. То я всё время Вы поймайте, пока мы назад будем ворочаться, подсказываю вам. И чалнок бяжыць, зямля дрыжыць, шыя пашывае, далей прабягае. Ну что, еще разок. Чалнок бяжыць, зямля дрыжыць, шыя пашывае, далей прабягае. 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 Молодцы! Дзякую! Ну что, молодцы, дзяўчаты. А цяпер хлопцы будуць гуляць. Ірынка. Так, запрашаем усіх хлопцаў. Калі ласка, даражэнькія, хлопцы, хлопцы, усе залішайцеся, станавіцеся ў кола вялікае. Усе хлопчыкі, усе да нас сюды бяжыце. Сапраўдна цікавая гульня. Тут усе танцыеры, так? Усе танцы добра ўмеюць. Ой, і вы таксама. Могуць быць розных узростаў. Усе, давайте ў кола станем. В круг, давайте все в круг. Ну, хто яшчэ? Яшчэ, хлопцы, далучайцеся. Что-то мало хлопцаў, сёння было столько пар, 150 павінна быць хлопцаў тут у нас. Что, все, все? Все. Ну что, слухайце, наша гульня называется «Капялюш». Так? Вось это такі чорненькі капялюш. Да. Я буду чытаць словы. Значит, з Ірынкі, маёй сяброўкі, пачнецца гульня. Будем перадаваць капялюш альбо ўлева, альбо ўправа, гэта не мае ніякога значэння. Як толькі я закончу чытаць верш, да, і у каго ў руках атрымаецца гэты капялюш, ён выходзіць на сярэдзіну круга, адзявае яго на сваю галаву, так, пачынае гучаць музыка, і ён танцуе што-нибудь. Што-нибудь, нейкія рухі. Ваша задача капіраваць яго рухі, рабіць так, як ён робіць, так? Потым ён хутенька подкидывае, да, подкидывае уверх, і хтосьці з вас, хто зловіць капялюш, з таго пачынаецца зноў гульня. Только давайте осторожно, чтобы лбы друг другу не разбили. Да. Ну, так смотрите. Тэхніку бяспекі мы павінны ўсё ж такі, да. То есть он не выходит танцевать, а просто с него начинает. Ён вяртаецца, да, той, хто подкидывае капялюш, ён адыходзіць, ён не ловіць яго, не ловіць капялюш. Павінны быць у кожнага розныя. Придумайте вот самое, что хочете. Можно и нижний брейк, и верхний, и все, что Да. Танцевальные рухі не повторяются. У нас тут Практычна сколько? 10, 10 человек. Давайте. Иринка подкидывает капелюш. Хто зловіць, з таго пачынаецца гульня. Лепш не латай, лепш не руш, мой дзіравы капялюш падабаецца на дзень, але толькі на адзін дзень. Раз на дзень, два на дзень. Куды хочаш, туды дзень. Так, выходзьце, калі ласка, на сярэдзінку, адзяваем капялюш, гучыць музыка. Капіруем рукі, у каго лепей. Малайцы. Ну, пачатак вельмі добры. І нагамі, і рукамі. Вельмі добра падкідвае капялюш. О, ловім! Лепш не латай, лепш не руш, мой дзіравы капялюш падабаецца на дзень, але толькі на адзін дзень. Раз на дзень, два на дзень, тры на дзень. Куды хочаш, туды дзень. Выходзь, калі ласка, рухі не паўтараюцца. Так, тут больш павольныя рухі, пераскокі. Вельмі цікава, малайцы, хлопцы, капіруйце. Тут у нас ідуць прыжкі. Прыжкі, і рукі не задействованы у нас. Так, пераскокам не забываем выкидывать капялюш. Лепш не латай, лепш не руш. Мой дзіравы капялюш падабаецца на дзень, але толькі на адзін дзень. Раз на дзень, два на дзень, тры на дзень. Куды хочаш, туды дзень. Давай, здымай свой прыгожы капялюш, адзявай наш. Так, рухі не паўтараюцца. Музыка. О, вось гэта да! Вось гэта да! Яблочко на талерачцы. Ну что, сдаетесь, да? Молодцы, выкидывайте капялюш. Вось гэта майстар-клас. Так, лепш не латай, лепш не руш. Мой дзіравы капялюш падабаецца на дзень, але толькі на адзін дзень. Раз на дзень, два на дзень. Куды хочаш, туды дзень. Ну, выходзь. Вы ж усе майстры сваёй справы. Ну, пачалі. Так, у нас зарядка, разминка. Прыгаем. Молодец, выкидаем. Лепш не латай, лепш не руш, мой дзіравы капялюш падабаецца на дзень, але толькі на адзін дзень. Раз на дзень, два на дзень. Куды хочаш, туды дзень. Калі ласка, просім, і апошні раз. Складана, да, з нагамі вельмі важны носочек. На носок, на пятку. Ну, тут справились, молодцы. Всё, дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Так, а давайте наши капялюшы. Дзякуй усім вялікі. У нас яшчэ застаўся танец. Калі хочаце патанцаваць з намі, які залічыць нашу з вамі сустрэчу. Базар. Базар не такі, уключыце на музыку, мы трохі паграем. Базар. Зараз мы вам пакажам, выходзьце, можа, трэба стаць у кола. Пары, мужчыну ў сярэдзіне кола. Будзем танцаваць по кругу, кругом. Становитесь колом, да? То есть вот мы тут наступныя. Так. Ну, я думаю, что некоторые из вас бегают, да? Сашенька, можно выключить, да? Идем управа. Раз, два, раз, два. На мужчину. Раз, два, три. Раз, два, три. На девушку. Раз, два, три. Управа. Влево. Поменялись. Право. Лево. Поменялись. Только давайте зробім круг, каб у нас сапраўдны быў круг. Мужчыну у сярэдзіну. Все время с собой там, у середину круга сюда. Мы так вот становимся. Вот спинами мужчины, спиной в круг. Ну что, готовы? Дайте, калі ласка, музыку. Направо. Мы готовы. И раз, два, крутим. вясны і да будучага фестывалю. Ну і, калі ласка, віншую вас усіх са святам і з нагародамі тых, хто вас атрымае. Мы развітваемся з вамі, народны фальклорны гурт «Талер», отдел ремесла и традиционной культуры, город Лида. Приезжайте до нас! А свята наша працягваецца. Танцуем усе, хто што хоча, хто што можа і як умее. Проста я хочу, щоб вони не визначили. Я не визначила переможця. Званы вясёлыя звіняць і сэрцы радасцю гараць. Народны танец запрашае, у кола шчыра нас вітае. Я скакала, плясала против нового двора. Ой, не колено, я подаваю. Потирала ключе, пояса. Ой, не колено, я подаваю. Вось ужо сёмы год гасцінная Лідская зямля радасна прымае удзельнікаў фестывалю свята побытавых танцаў «Танцуем па-даўнейшаму». І кожны раз гэта свята становіцца яркай падзеяй на зорным небасхіле танцавальнага мастацтва. Гродзеншчына славіцца сваімі танцавальнымі традыцыямі. І з 2021 года наш фестываль свята набыў статус абласнога. І цяпер ён збірае яшчэ больш таленавітых, працавітых і такіх прыхільных да творчасці людзей. Урачысты, кульмінацыйны, вельмі хвалюючы момант. Момант цырымоніі ўзнагароджання пераможцаў конкурсу побытавых танцаў. Мы просім усіх удзельнікаў конкурсу падысці бліжэй, хораша станьце, каб вы нас бачылі, мы вас бачылі. Можа, так паўкругам стаць. Там, дзе было у нас журы, выступит там позже, становятся все удзельнікі. А мы запрашаем на сцэну наша паважанае журы. Алена Васильевна Гуминская, ведущий специалист отдела информационно-аналитического обеспечения городского адукацыі здоровья, Института Наталья Мироновна, журналистская директора Гродненского областного методического центра народной творчости. Марина Алексеевна Заслуженная аматорскую коллективу Республики Беларусь, народного ансамбля песни танца «Золотая электричные сетки». Юлию Александровну Шахай, кандидата народного коллектива «Пашина», державной установы полиция культуры и народной творчости. Аплодисменты нашему поважаному жюри. Ну и слово предоставляется Алине Васильевне, калі ласка. Вам слово. Я сёння упершыню у Гідрі, упершыню на гэтым выдатным конкурсе фестываля, які сёння адбыўся, і хачу сказаць свае ўражанні як чалавека, як спецыяліста, які працуе з національнай культурнай спадчыны Беларусі. Сёння я атрымала вялікае, моцнае і не могу сказать, что яно прыемнае, это нічога не сказаць, што прыемнае. Я атрымала вельмі моцнае ўражанне пра тое, што нашы традыцыйныя культурныя з'явы, якія сёння адбываюцца, яны сапраўды ў надзейных руках. Сёння неверагодная. Дзякую. Сёння неверагоднае прадстаўніцтва маладых танцораў показало тое, что, оказывается, у нас ёсць пераемнікі. І пераемнікі вельмі файныя, яны моцныя, імпэтныя, энергічныя і гатовыя танцаваць так, як танцавалі раней нашыя дзядулі і бабулі. І вельмі прыемна глядзець на тое, як гэтая спадчына перадаецца, як гэтыя культурныя традыцыі пераходзяць у маладыя рукі. Здавалася, сёння самому малодшаму было 5 гадоў удзельнікаў, але які у 5 гадоў гэты пераемнік, які ён выдатны танцор. А ён под номером 23. Давайте мы его поаплодируем. А таксама паплодируем усім удзельнікам усімі сваімі намаганнямі і сіламі жаданнямі падтрымліваць нашы культурныя традыцыі. Я вас усіх віншую, сёння сапраўды атрымалася вельмі файнае свята. І я сама патанцавала, я паглядзела на сапраўдныя танцавальныя пары, на сапраўдныя танцы беларускія, традыцыйныя, побытавыя. Якраз тое, на што я і прыехала сюды паглядзець. Вялікі вам дзякуй усім за тое, што вы робіце, за тое, што вы трымаеце, і за тое, што вы захоўваеце сапраўдныя нашы культурныя традыцыі. Дзякуй вялікі. Я падтрымліваю Алену Васильевну, на добрае слова сказала. У тым годзе я была на вашым конкурсе, мне спадабалася, але ў гэтым годзе дзеці, яны ажылі, яны усміхались больш, чым дарослыя. Яны атрымлівалі задавальненне. Вот я глядзела на это всё і сама радовалась. І хацела скінуць гэтыя ўсё адзнакі, гэтыя, навошта яны патрэбны. Проста хацела з імі разам патанчыць. Ну, хтосьці, конечно, і вельмі стараўся, вельмі. Да, не мог расслабиться, разняволіцца. Таму вялікі дзякуй вам. Вы малайцы, дзеткі. Дарослыя, конечно, добры прыклад, але нешта больш сёння, нешта, можа, настрою не было сёння зранку, да? Стаміліся, стаміліся. Вось. Але вельмі важна, што дзеці перанялі вашу традыцыю мінулага года і цудоўны паказалі вынік. Дзякуй вам. Паважаныя сябры, ёсць такое цудоўнае у нас свята Панямоння жыватворная крыніца. І як вы думаеце, хто гэта? Гэта вы. Гэта тыя крыніцы, якія буяюць, якія даюць натхненне, якія жывуць і якія будуць жыць надалей. Ведаеце, паўтаруся, я кожнаму з вас нізка кланяюсь і гавару дзякуй. Я гавару дзякуй вашым кіраўнікам, кіраўнікам нашых дзяцей, якія навучылі і расказалі пра побытавы танец. Я нізка кланяюся работнікам культуры, якія працуюць на месцах. І сёння вы былі сведкамі таго, што удзельнічалі тыя раёны, якія ў том годзе не удзельнічалі. Ведаеце чаму? Таму што яны па-добраму вам пазайздросцілі. Як вы танчыце, як вы усміхаецеся і як вы радуеце нас. Кожнаму з вас, вашым бацькам, паважаныя дзеці, перадайце вялікія словы ўдзячнасці за правільнае выхаванне, за добрае выхаванне. І вось калі мы з вамі будзем такой культурнай суполкай і носьбіты, і пераемнікі збірацца на нашых традыцыйных святах, наша краіна Беларусь, наша любая Беларусь будзе заўсёды вось такой мірнай, яснай, светлай і багатай. І сёння вы наша багацце. Дзякуй вам вялікі. Па адной простай прычыне, што нас сёння 100 пар, а гэта значыць як мінімум 200 чалавек, мы дыпломы, якія атрымоўвае кожны удзельнік, будзем перадаваць вашым кіраўнікам. Я вельмі хачу, каб вы правільна зразумелі, дзеткі, нас. Гэта не потому, што мы не хочам сюды вас вызваць, а гэта потому, каб вы з добрым настроем паехалі дадому і хутчэй засталіся пасля такога цудоўнага дня ўжо на сваіх месцах, у сваіх хатах. І яшчэ адна просьба да кіраўнікоў, лаўрэатаў нашага конкурса. Андрэй Пятровіч тут там, памахайце нам, Андрэй Пятровіч, падыдзіце, калі ласка, да яго і распішыцеся ў ведамасці, потому што гэта вельмі, вельмі важна. Мы вас вельмі папросім. Таму дзякуй вам вялікі, і мы пераходзім да самага галоўнага. Але каб бліжэй мы да вас, мы спусцімся з гэтай сцэны. Дзякуй, паважанаму журы. Апладысменты нашаму журы. Нам для вас і хутчэй вручаць нагароды. Дыпломам у намінацыі «Самая юная пара» нагороджуецца Канстанцін Малашенка і Юлія Малашенка, Лідскі раён. Дыпломам нагороджуецца Канстанцін Малашенка і Юлія Малашенка, Лідскі раён. У намінацыі «Самая юная пара». Дыпломам нагороджуецца Святлана Куль і Людміла Сукач, Гродзенскі раён. У намінацыі «За пераемнасць народных традыцый». У намінацыі «За памятку мясцовага». Гродзенскі раён. У намінацыі за майстэрства імправізацыі падчас выканання побытавага танца дыпломам узнагароджваюцца Савка Мікіта, Савка Паліна, Ваўкавыскі раён. У намінацыі «Лепшая этнаграфічная рамесніцкая экспазіцыя. Фотазона» дыпломам узнагароджваецца аддзел традыцыйнага мастацтва і рамёстваў Дзятлаўскага раёна. Дыпломам трэцяй ступені у намінацыі «Побытавы танец», узроставая катэгорыя Г, ад 51 і больш, за захаванне і трансляцыю народнага танцавальнага мастацтва ўзнагароджваюцца Віталь Дудзінскі і Кацярына Дудзінская, Гродзенскі раён. У намінацыі «Побытавы танец», узроставая катэгорыя Г, ад 51 года і больш, за захаванне і трансляцыю народнага танцавальнага мастацтва дыпломам другой ступені ўзнагароджваецца Кірыл Дубкоў і Таццяна Дубкова, Карэліцкі раён. Дыпломам першай ступені у намінацыі «Побытавы танец» у гэтай жа катэгорыі за захаванне і трансляцыю народнага танцавальнага мастацтва ўзнагароджваюцца Мар'ян Ромачаніна, Гродзенскі раён. Дыпломам трэцяй ступені ўзнагароджваецца у намінацыі «Побытавы танец», узроставая катэгорыя В. Дыпломам трэцяй ступені ўзнагароджваецца у намінацыі «Побытавы танец», узроставая катэгорыя В, 18-50 год, за захаванне трансляцыі народнага мастацтва Ірына Конан і Дзяніс Балабуеў, Гродзенскі раён. У намінацыі «Побытавы танец», узроставая катэгорыя 18-50 год, дыпломам другой ступені ўзнагароджваюцца Максім Кудзін, Алена Лісоўская, Карэліцкі раён. Дыпломам першай ступені у намінацыі «Побытавы танец», узроставая катэгорыя В, 18-50 год, узнагароджваецца Дзмітрый Рогач і Давыдзенкава Алена, Смаргонскі раён. Футбол, танец узрослая катэгорыя Б, 11-17 год, дипломом другой ступени узнагароджваецца Давид Пудаш и Алиса Башковская. Лидский район. Побытовый взрослая категория Б, 11-17 год. Дипломом первой ступени узнагароджваюцца Иван Шер, Мария Шер, У номинации «Побытовый танец» взрослая категория А, 7-10 год, дипломом третьей ступени награждается Александр Филиппович и Екатерина Цибульская, Ивлевский район. Абавязкова фотаздымак на памяць. У номинации «Побытовый танец» взрослая категория А, 7-10 год, дипломом другой ступени узнагароджваюцца Никита Дашкевич, Наталья Афанасьева, Московский район. В номинации «Побытовый танец» взрослая категория А, 7-10 год, дипломом первой ступени узнагароджваецца Мила Коробейник и Дмитрий Болонц, Гомельский район. Яшчэ адзін дыплом у намінацыі «Лепшая этнаграфічна-рамесніцкая экспазіцыя. Фотазона». Дыпломам узнагароджваецца аддзел рамёстваў і традыцыйнай культуры дзяржаўнай установы Лідскі раённы цэнтр культуры і народнай творчасці. Паважаныя сябры, сёння нас падтрымлівалі нашы вядучыя, прафесійныя вядучыя, якія ўсё ведаюць у побытавых танцах, у традыцыйнай культуры, у беларускай мове. Таму з задавальненнем узнагароджваем Сакалоўскага Мікалая. Фінікевіч Тамару. І нашы маленькія дзеці. Франковская Арына. Тихович, всех гостей у нас. Паважаныя сябры, ну а мы і гаворым вам. Мы гаворым вам да пабачэння. Мы ўсіх вас чакаем 7 Господи, чэрвеня на Аўгустаўскім канале на нашым яшчэ адным цудоўным свяце. «Скарбы Гродзеншчыны». Вы не маеце права не прыехаць, таму што вы і ёсць наш скарб. Да пабачэння, да новых сустрэч, добрай дарогі дадому. Дзякую вам, паважаныя журы, за вашу працу. Дзякую вам, удзельнікі. Толькі дзякуючы вам атрымалася наша свята. І да новых сустрэч! Чакаем вас у наступным годзе з новымі танцамі, з новымі перамогамі. Шчасліва! Званы вясёлыя звіняць і сэрцы радасцю гараць. Народны танец запрашае, у кола шчыра.